Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Ваяры батальёна Літвін да гэтага часу знаходзяцца ў стадыі выканання баявой задачы, падрабязнасці якой мы не можам раскрываць. Таксама частка байцоў была адпраўлена на трэніроўкі і курсы павышэння кваліфікацыі, а менавіта аэравыведкі і сапёрнай справы. На мінулым тыдні ваяры батальёну Волат працягвалі трымаць абарону ў раёне найбольш інтэнсіўных баёў. Дзякуючы смелым і рашучым дзеянням падчас контратакі быў знішчаны варожы пункт карыгавання агню, а таксама асабовы склад на перадавых варожых пазіцыях. У батальёне Волат ёсць некалькі параненых. Зараз яны знаходзяцца на лячэнні, а пасля будуць адпраўлены на рэабілітацыю. Іх жыццю нічога не пагражае. На жаль, танкавы агонь у адказ на контратаку забраў жыццё нашага пабраціма. Полк развітаўся з загінуўшым героем. Гэта чарговая ахвяра беларускага народа ў вайне супраць расійскага агрэсара. Мы працягнем твою справу да самай перамогі. Героі не паміраюць. Яны назаўжды ў нашых шыхтах. Беларусь! Маці моя радзіма! Маці моя радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Там, дзе знаходжуся зараз! Там, дзе знаходжуся зараз! І куды прывядзе мяне лёс твайго вызвалення! І куды прывядзе мяне лёс твайго вызвалення! Біцца да перамогі за тваю свабоду! Біцца да перамогі за тваю свабоду! Як біліся нашы продкі! Як біліся нашы продкі! З ардынскім прыгнётам маскавітаў! З ардынскім прыгнётам маскавітаў! Жыць з табою! Жыць з табою! Памерці за цябе! Памерці за цябе! І адрадзіць веліч тваю! І адрадзіць веліч тваю! Жыве Беларусь! Жыве вечно! Беларусь! Жыве на зусім! Огонь! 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 Полк Каліноўскага віншуе ўсіх украінцаў з вызваленнем горада Херсон. Раней нашыя байцы таксама прымалі ўдзел у баях на гэтым напрамку. Мы будзем працягваць плячо да пляча бараніць украінскую зямлю ад расейскай навалы. Вы таксама можаце стаць сведкам і непасрэдным удзельнікам вызвалення Украіны, а ў далейшым і Беларусі. Далучыцца да палка можна праз чат-бот у Telegram, дзе вам патрэбна будзе даслаць сваю анкету. Але памятайце пра сваю бяспеку. Не забывайце выдаляць боты, якім вы пішаце па інструкцыі кіберпартызанаў. Правярайце арыгінальнасць ботаў, перш чым пісаць. Звяртайце ўвагу на літары і напісанне назвы боту. Шукайце адрасы чат-ботаў толькі на афіцыйных каналах. Падкрэслім, што найбольш бяспечны варыянт запаўнення заяўкі па-за межамі Беларусі. Будьце пільныя, выконвайце правілы бяспекі і беражыце сябе. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можаце больш падрабязна даведацца з публікацый у нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!